Езус, калі ішоў у Іерусалім, праходзіў праз Самарыю і Галілею. Калі ўваходзіў в одну вёску, сустрэлі яго 10 пракажоных, якія, стаўшы здалёк, моцным голасам казалі: «Езус, настаўнік, змілуйся над намі». Убачыўшы іх, ён сказаў ім: «Ідзіце, пакажыцеся святарам». А калі дышлі, яны ачысціліся. І адзін з іх, убачыўшы, што стаў аздароўлены, вярнуўся моцным голасам, праслаўляючы Бога, і упаўшы ніцма да ног ягоных, дзякаваў яму. А быў гэта самарянин. Тады Езус сказаў: «Ці ж не 10 было ачышчаных, дзе ж 9? Не знайшлося нікога, хто б вярнуўся даць славу Пану, акрамя гэтага чужынца». Сказаў яму: «Устань, ідзі, вера твая збавіла цябе». Гэта слова Пана. Дорогие браты и сестры, асаблівым чынам, дорогие сужэнствы, слово, якое до нас прыходзіць, слово прыходзіць пра хваробу, пра праказу. І гэта хвароба, якая дакраналася да чалавека, мела ўплыў і на яго жыццё, і на жыццё грамадства, у якім прабываў гэты хворы чалавек. Бо праказа, калі дакраналася да чалавека, да прадметаў, да адзення, да жылля, і з гэтым былі звязаны вельмі канкрэтныя наступствы. Ішло аддзяленне чалавека, прасілі, каб ён адышоў з сям'і, з працы, з горада, вёскі. Яны сяліліся асобна, жылі у сваіх энклавах, прабываючы, ці можа нават у самотнасці. Таксама такое жыллё знішчалася, адзенне таксама падлягала знішчэнню. І праказа вяла да таго, што чалавек адасабляўся ад Бога, бо не мог ужо спакойна прыйсці ў святыню, не мог спакойна жыць у грамадстве. І, канешне, сітуацыя такого чалавека была непростая, бо ён мог быць адзін альбо ў супольнасці тых, якія таксама хварэлі. І яны жылі далёка ад Бога, далёка ад грамадства. І сённяшняя літургія Божага Слова распавядае нам пра тое, што Бог можа зрабіць з тым чалавекам, з канкрэтным ці супольнасцю, якія хварэюць на праказу. І праказа яна можа дакранацца цела чалавека, можа праяўляцца гэтай хваробай цела, але праказа яна можа таксама мець гэты і духоўны кантэкст, дзе можа цяжка камусьці быць у маёй прысутнасці, дзе іншыя ад мяне адасабляюцца, не хочуць са мной размаўляць, пазбягаюць маёй асобы. А можа я лічу сябе такім эгацэнтрычным, узвышаючы над іншымі, што я лепшы, што іншыя недастойны маёй прысутнасці. Магу таксама прыходзіць на малітву, магу прыходзіць у касцёл, маліцца, звяртацца да Бога, целам быць тут, а у думках, у сваёй душы быць у магазине, у працы, ці пры нейкіх іншых турботах майго жыцця штодзённага. Гэта можа быць адасобленасць у малітве. Я прыйшоў, памаліўся, даў Богу 2-3 хвілінкі на працягу дня, не ўспамінаю пра яго, хаця памятаю, што трэба зрабіць дома, што прапільнаваць дзяцей, каб яны паелі, схадзілі на кружкі, зрабілі хатнія заданні, дзе трэба прыбраць, у магазин, што заехаць купіць. І момантаў такіх, калі мы памятаем пра другіх, шмат на працягу дня, а момантам, калі я ўзношу свае думкі да Бога, раніцай, вечарам, можа, і знойдзецца гэты час, каб памаліцца, звярнуцца. Наш Бог, ён з'яўляецца Богам, у які прыходзіць да нас як асоба. Адзін Бог, але ў 3 асобах. Бог Айцец, Ісус Христос і Дух Святы. Мы з'яўляемся асобамі, створанымі на яго вобраз, ягонае падабенства. Ужо ад моманту стварэння мы пакліканы да адносінаў, да таго, каб уваходзіць у асабістыя адносіны з Богам і асабістыя адносіны з другім чалавекам. І
І такая праказа можа дакрануцца і да майго жыцця і пазбавіць мяне жывых адносінаў з Богам, з другім чалавекам, дзе я магу зачыніцца сам у сабе, і мне ні Бог, ні другая асоба, мне ніхто не патрэбны. Мне добра жыць так. Гэтая праказа нам можа таксама дакранацца і такого грамадскага жыцця, калі мы кажам пра вымярэнне гэтай нашай парафіі, там, дзе мы жывем, дзе мы прыходзім, молімся. Я магу зайсці ў апошнюю хвіліну, магу сістэматычна спазняцца, а потым яшчэ, калі спеў гучыць на заканчэнні мшы, як пробка магу вылецець з касцёла, і мне не важны гэта, хто сядзіць з майго з левага, з правага боку, ці я ведаю, як завуць гэтага чалавека, ці я ведаю, можа, ягоныя патрэбы, калі могу сказаць, я памалюся за цябе, ці я ведаю, што ёсць у цябе гэтая патрэба, я магу прыйсці табе на дапамогу. Гэтая праказа ананімнасці, якая такая сама можа дакранацца да тых нашых адносінаў унутры парафіі, там, дзе мы жывем, з нашымі суседзямі, дзе мы працуем. Та момант праказы, дзе я жыву асобна, мне не цікавіць другі чалавек. Мне добра самому, мне добра ў маім энклаве, і мне не важна, што там, як там, вось, я прыйшоў і пайшоў. І Бог прагне уваходзіць у маю праказу. Ён не цураецца, так як пра гэта кажа вельмі прыгожа апостол Павел у другім чытанні. Ён застаецца верным, ён не можа адрачыся ад самога сябе. Так як гэта адбылося і ў першым чытанні, так як гэта адбываецца і ў трэцім чытанні, у Евангеліі, калі Бог прыходзіць у жыццё людзей няверуючых, язычнікаў, далёкіх ад Яго. Ён уваходзіць і прагне іх вызваляць з гэтай праказы. З таго, што яны жылі, як гэты Нааман, напэўна, жыў сам недзе ў палацы, бо займаў высокую пазіцыю ў Сірыі. І нікога, ніхто ж не хацеў прыходзіць, там слугі былі вымушаны яму служыць, бо гэта і гаспадар. Гэта і 10 пракажоных, якія жылі ў сваёй, хадзілі, можа, разам, гэта іх 10 чалавек, хадзілі, і толькі адзін з іх, самаранін, мы не ведаем, ці гэта 9 былі габрэямі, былі веруючымі людзьмі. Язычнік прыходзіць да Хрыста. І Нааман, і язычнік, яны, і самаранін, яны распазналі, што Бог перамяніў іх жыццё, што Бог іх не цураўся, увайшоў у той стан, у якім яны былі, пакінутасці, напэўна, перажываючы гэтыя дні асобна, напэўна, было непроста ў іх і на душы, калі яны былі нікому не патрэбныя, калі ніхто не цікавіўся іхнім лёсам, іхнім жыццём, а Богу яны былі заўсёды патрэбныя. І таму Бог уваходзіць у жыццё Наамана сірыйца, Христос уваходзіць у жыццё гэтых 10 пракажоных, і іхняе жыццё перамяняецца, дзякуючы Божай ласцы, дзякуючы Божай моцы, якую гэтыя людзі дазволілі. Божа, ты дзейнічай, мы самі не спраўляемся, прыйдзі і дапамажы нам. І Бог, ён выходзіць да нас, выходзіць сам, таксама можа выходзіць і праз іншага чалавека. І тое ж, да чаго вельмі часта захвочваюць папы рымскія ў апошні час, тое, што бачна ў гісторыі касцёла, і тое, што бачна пры пачатку існавання, калі Христос збірае вакол сябе апостолаў. Там ёсць жыццё, там развіваецца вера, дзе ёсць малыя супольнасці, дзе людзі ведаюць адзін аднаго па імені, дзе яны ведаюць канкрэтныя патрэбы, дзе няма гэтай ананімнасці, дзе людзі не толькі намінальна кажуць, што вось мы адна сям'я, нас аб'ядноўвае адзін адзін хрост, адна вера, адзін пан, але гэта праяўляецца ў канкрэтных учынках, у тым канкрэтным жыцці, якое бачаць людзі звонку. Нездарма Христос кажа у Евангеліі паводле Яна: «Па тым пазнаюць, што вы мае вучні, калі будзеце любіць адзін аднаго». І вось адна з гэтых прапановаў, які дае касцёл сярод шматлікіх прапановаў, менавіта рух сужанскі рухэнт. Калі сем'і ўжо не толькі сядзяць у лаўцы, і хто гэта, як гэта, але праз гэты час, калі яны праходзяць гэты пілатаж, яны пазнаюць, якіх завуць, пра што жыццём, дзеляцца жыццём, таксама дзеляцца гэтым духоўным досведам, як Бог перамяняе іх індывідуальна, як Бог перамяняе іх сужанства пра сваё слова. Праз гэту практыку мы сядзем разам,
праз асабістую і служанскую малітву, калі гэты момант чытання матэрыялаў, калі людзі дзеляцца тым, што яны могуць сказаць, вось у мяне так, альбо наадварот мне не атрымліваецца. Гэта пералом ананімнасці таго, калі людзі зацікаўлены ў тым, і каб ісці разам. Той, што сталася ў жыцці Наамана, той, што сталася ў жыцці гэтага самараніна, яны зразумелі сутнасць. То, што не было важна толькі аздараўленне фізічнае. І адзін, і другі яны прыйшлі да Бога і сказалі, я цяпер ужо разумею, толькі Бог, няма Бога на ўсёй зямлі, а толькі ў Ізраілі. Чалавек язычнік кажа, я ад гэтага дня не буду складаць усе спалення ахвяры іншым багам апроч Пана. Христос кажа са здзіўленнем, няўжо звяртаючыся да сваіх апосталаў, так а дзе гэтыя 10? Не знайшлося нікога, хто б вярнуўся аддаць славу Пану, акрамя гэтага чужынца? Ідзі, вера твая уратавала цябе. Гэты момант, калі сужанствы праходзяць, гэты этап падрыхтоўкі, таксама, калі я бачу з асабістага досведу, служачы ў Барысаве, таксама, калі я служыў у Мінску, таксама пасля некаторых размоваў, калі я кажу сужанствам 3-4 месяцы падрыхтоўкі да сужанскага жыцця, ж трэба казаць тады і паслядоўна казаць і Б, а не кідаючы іх на лёс жыцця, кідаючы іх у мора, штодзённага жыцця, а запрапаноўваючы канкрэтную дапамогу, паказваючы, што вы нам патрэбныя, што не толькі гэта іх падрыхтоўка да сужанства, але пасля сужанскага жыцця патрэбна супольнасць, умацаванне, бо хто-то можа перажываць пэўныя радасці, можна перажываць і цяжкасці, можна перажываць і захапленне, а можа ўжо і з другім чалавекам і не хочацца жыць, бо паяўляецца пэўны гэты негатыўны момант. І сужанскі рух, ён скіроўвае увагу не на той, што мы разам, што нам добра. І вельмі канкрэтная асноўная мэта сужанскага руху энд. Мы ідзем разам да Бога. Мы ў цэнтры хочам паставіць Бога, аддаць яму славу. Таму, перад якім муж і жонка склалі гэтую прысягу ў касцёле, кажучы, што вось, Божа, ты будзеш цэнтрам нашага жыцця, вакол якога мы будзем гуртавацца, вакол якога мы будзем збірацца. Таму нездарма у цэнтры касцёла з'яўляецца табернакулюм, алтар, мы збіраемся вакол. Таксама і сужанства мае збірацца вакол Бога, вакол Пана, каб ён мае аб'ядноўваць, а не толькі дзеці, праца, жыллё, маёмасць супольная, нейкія інтарэсы. Гэта ўсё важна і патрэбна, каб скласці адну карціну. Бог прагне быць у цэнтры жыцця кожнага веруючага чалавека. Яму толькі належыцца пашана і хвала. І гэты сужанскі рух, між іншым, вучыць праз гэтыя практыкі, праз канкрэтныя інструменты, паказваючы, хто у цэнтры і хто можа умацоўваць сужанскую любоў, перамяняць, праходзіць праз пэўныя цяжкасці, клопаты, бо для Бога няма нічога немагчымага. Таму няхай сённяшняя літургія Божага Слова дапамагае мне ўбачыць, можа і ў маім жыцці ёсць некая праказа, якая дакранаецца маіх адносінаў з Богам, дакранаецца, можа, маіх адносінаў з блізкімі, там, дзе я жыву, можа, тут у парафіі, можа, варта усміхнуцца да суседа, запытацца, як цябе завуць, ці сказаць да сустрэчы праз тыдзень, ці я памалюся за цябе, ці, можа, не адразу спяшыць выходзіць з касцёла, а пабыць разам у супольнасці, каб сапраўды мы імкнуліся памятаць, што ў цэнтры тым, хто нас аб'ядноўвае, з'яўляецца Пан, бо толькі яму належыцца гэтая пашана і хвала. Амен.